Да. Арцебіскуп, щиро вітаємо вас тут, у нашому славному городі, з нагоди освячення новозбудованої святині. Просим вас показать нам приклад служения Богу. І про гэтый хлеб, який є символом Христа, удалить нам сьогодні гэтае благословение Божие. Колісті, коли наша була створена парадія у 2000 году, ми ще 2 годы чекали на дозвол кардинала Казіміра Свёнка, коли отримали земельний участок, щоб збудувати гэтую святыню. Ён удалил нам 17 вересня 2002 года гэты дозвол. І вось шматлікімі намаганнями, особливо нашего ксяндза Пробаша, каноніка отца Алексея Романчука, який собрал немыслимые сродки з усіх куточків землі, шматліких куточків, і нашої батьківщини, і заміжжя. І дякуючи гэтым висілкам і намаганням, ми сьогодні святкуємо гэты день, гэты гістаричний день освячення нашої святыні. Так само просим прийняти гэты символічний ключ, яким сьогодні ви відкроєте гэты храм. І вельми хочеться, щоб Дух Святий наповняв серце тих, хто буде в його входити, щоб яны у пілігримуванні часовым здесь на землі были доведены до хвалы вечной. Похвалений Ісус Христос. Дорогі брати і сестри, у руках я тримаю ключ. Кожен з нас добре ведає предназначення ключа. Ключом ми відчиняємо двері нашого помешкання, зачиняємо їх. Був час, коли зачиняли костьоли, коли їх бурили. Був час, коли забороняли віру, коли відбувалося ганення на костьол, на віру. Дякую Богу. Сьогодні ми живемо вже в інші часи. І сьогодні не замикаємо костьоли, але їх відчиняємо. Будуємо нові, відновляємо старі. Чинимо це для того, щоб було місце, де чоловік може споткатися з Богом. Я з великою радістю прибуваю сюди, на це місце, яке сьогодні освячається, щоб консекрувати цей костьол, щоб з цього дня у цих стінах відбувалася Євхаристія, читалося Боже Слово, здійснялися інші сакраменти, щоб чоловік познавав Бога і йшов з Богом у наше життя. З великою радістю. Сьогодні увойдемо у цей храм, який становиться Домом Божим, який становиться місцем молитви, який становиться місцем, де ми знаходимо Божию милосердність. І нехай ніколи на нашій землі у будучині не знайдеться ні одна рука, яка буде зачиняти костьоли, зачиняти церкви, зачиняти молитовні доми. А нехай будуть тільки ті руки, які завжди будуть їх відчиняти. З радістю, дорогі брати і сестри, увойдемо у Дом Божий.
Супокой вам. Похваленный Иисус Христос, поважаныя браты і сёстры ў Христе Пану, дастойныя святары, шановныя іерархі, дазвольце ад усяго сэрца ўсіх вас прывітаць у гэты прыгожы ўрачысты дзень у новапабудаванай святыні. Апостол Павел сказаў, што Бог паслугоўваецца рознымі людзьмі. Адныя сеюць, другія ўзрошчваюць, трэція пажынаюць плод. Гісторыя нашай зусім маладзенькай парафіі, невялічкай, таксама мае невялічкую гісторыю. Усё пачыналася на пачатку 2000-х гадоў, калі святой памяці эміненцыя ксёндз-кардынал Казімір Свёнтак благаславіў стварэнне новай парафіі. І ў гэтым вялікую заслугу мае патрыарх барысаўскай зямлі, вельмі шанаваны, вельмі каханы для католікаў Барысаўшчыны, айцец Юзеф Петушка, якому наканавана таксама быць сярод нас, і сардэчна вас вітаем і вельмі цешымся. Вельмі Богу ўдзячныя за тое, што пробашчам гэтай парафіі быў барысаўчанін ксёндз Александр Тарасевіч, які лучыцца разам з намі, дзякуючы агляданню прамой трансляцыі ў далёкай Гішпаніі. Я вельмі Богу ўдзячны за тое, што пробашчам у гэтай парафіі невялічкі, каротенькі час быў ксёндз Адам Дынак, які паспрыяў стварэнню і умацаванню гэтай парафіі. Таксама разам з намі зараз лучыцца у суседняй нашай Польшы. Таксама Богу ўдзячны за працу вельмі кароткую, але вельмі важную, таму што дзякуючы яго намаганнямі быў створаны праект гэтага будынку, які мы супольна разам з вамі ажыццявілі, мае на ўвазе ксяндза Александра Лазара, які таксама і цярпеннем, і працай сваёй улажыў вось лепту ў паўстанне гэтай парафіі. Вас, экселленцыя ксёндз Тадеуш Кандрусевич, прашу аб малітве і заступніцтве за усіх нас тут прысутных перад Панам Богом. Глибоко поважаний ксьондз пробашч, канонік Олексій Романчук, поважані святарі, консекровані особи, представники державної влади, дорогі брати і сестри. Я сердечно вітаю всіх вас, хто зібрався сьогодні на цю урочистість посвячення нового костьола. Не так часто у нас відбуваються такі урочистості, однак у цьому році в нашій Мінсько-Могилівській архідієцезі вже другий раз така урочистість відбувається. У студені так само костьол Святого Духа, ну, Святий Дух, відається, як добре дує, моцно сили дає, що другий костьол під назвою Святого Духа, тут з послання Святого Духа, тоді був костьол Святого Духа у Чижовці, у Мінську, був освячений, а завтра так само у Старих Дорогах біскуп Юрій Касавуцький посвятить так само новий костьол. Гэтага костьол будуецца на нашай зямлі, і гэта вялікая радасць. Гэта вялікай радасцю мы сёння ўвайшлі у гэты костьол, каб быць удзельнікамі, прысутнічаць на гэтым абразе асвячэння гэтага касцёла. Я з вялікай радасцю прыняў запрашэнне ксяндза каноніка, ксяндза пробашча Романчука, і сёння з вялікай радасцю буду цэлебраваць гэтую святую імшу в інтэнцыі гэтай парафіі, в інтэнцыі ўсіх тых, хто прычыніўся, хто спрыяў пабудове гэтага касцёла і гэтага цэнтра цэлага. Гэта не толькі сам касцёл, але мы бачым, якое наваколле вакол гэтага касцёла, і гэта сапраўды месца адпачынку, найперш духоўнага адпачынку, месца, дзе якое становіцца крыніцай нашага духоўнага адраджэння. Абрад асвячэння касцёла распачынаецца благаслаўленнем вады і акрапленнем сцен гэтага касцёла і сабраных тут вернікаў гэтай вадой. Умілаваныя браты і сёстры, мы пасвячаем гэтую святыню ва ўрачыстым абрадзе. Пакорна просім нашага Пана Бога, каб Ён ласкава благаславіў гэтую ваду
якою ми будемо окроплені на знак покаяння і на успомін хросту, і якою будуть окроплені стіни і новий алтар. Нехай сам Пан заохватить нас своєю ласкою, як послухняні Духу Святому, якого ми прийняли, ми вірно тривали у Його костьолі. Боже, през Тебе всяке створення досягає світла життя. Ты охопливаешь людей такой любовью, что не только підтримуєш їх повнотою ойцовського клопоту, але милосердно обмиваєш з грехов і неспинно ведеш до єдності з Христом і головою. У своїй милосердності Ти постановив, що грешники, які приймають хрост, помирають з Христом і воскресають до нового життя, щоб стати членами Його містичного тіла і спадкоємцями вічної узнагороди. Освяти гэтую воду своїм благословленням, каб окроплення нас і стін гэтай святині було знаком успоміну сакраменту хросту, през які, обмитые з граху, ми сталися у Христе святиняй Твоего Духа. Учини, каб з усіми братами, які будуть у гэтым костьоле, здійснять святые сакраменти, ми досягнули небесного Єрусалима, през Христа, Пана нашого. Бог Отець милосердності, нехай завсёды присутнічає у гэтым доме молитви, а ласка Духа Святого нехай очистить живую святиню, якой ми з'являємося.
Молимся. Усемогутный вечный Боже, освяти Твоею ласкою это место и спошли допомогу Твою усім, хто Тебе клича, каб моц Твоего слова и сакрамента умацовывало тут сердце Твоих верных. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и володарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Нехай Божие Слово завсёды действенное и завсёды актуальное гучить у гэтым костёле и веде до познания веры. Читання книги Неемії. У тыя дні святар Ездра прынёс закон на сход мужчын і жанчын і ўсіх, хто мог разумець. І чытаў яго на плошчы, што перад водною брамай ад святання да сярэдзіны дня перад мужчынамі і жанчынамі і тымі, хто мог разумець. І вушы ўсяго народу былі ўважлівыя да кнігі закону. Стаяў жа кніжнік Ездра на зробленым драўляным узвышэнні. І разгарнуў Ездра кнігу перад вачыма ўсяго народу, а стаяў ён вышэй за народ. Калі разгарнуў яе, увесь народ устаў. Благословіў Ездра вялікага Пана Бога, а увесь народ адказаў: «Аман, аман», падымаючы рукі свае, і кланяліся, і падалі на калені ніцма перад панам. Левіты ж тлумачылі народу закон, а народ стаяў на сваім месцы. І чыталі кнігу закона Божага выразна, і тлумачылі, і раскрывалі сэнс, і рабілі зразумелым тое, што. Тады намеснік Неемія і Ездра, кніжнік і святар, і левіты, якія вучылі народ, сказалі ўсяму народу: «Дзень гэты святы для Пана Бога нашага, не смуткуйце і не плачце». Бо ўвесь народ плакаў, слухаючы слова закону. І сказаў ім Неемія: «Ідзіце, ешце тлустае і піце салодкае, і пасылайце часткі тым, хто не прыгатаваў сабе. Таму што святы гэты дзень для Пана нашага, і не смуткуйце, бо радасць у Пану – гэта моя вашая». Гэта Слово Божие.
Читання першого послання святого апостола Павла до Коринфян. Брати, ви удобря Боже, я повоглядаю на ласки Божої, як мудрий долі, правопорядок, а інші ж будуть. Нехай кожен глядіть, як будує, бо ніхто не може пропасти іншого допомогу, а крайне покладено, яким є Ісус Христос. Ті не ведаете, что вы святыня Божия, и что Божий Дух живет у вас. Как кто смешит святыню Божию, того смешит Бог. Потому что святыня Божия святая, а любовь сделаетесь собой. Это Слово Божие. У той час, калі Езус увайшоў у Иерусалим, узрушыўся ўвесь горад і пыталіся, хто гэта? А народ адказваў, гэта прарок Езус з Назарэта Галілейскага. І увайшоў Езус у святыню і прагнаў усіх, хто гандляваў і купляў у святыні, а сталы мяняла і лаўкі гандляроў галубамі папераварочваў. І он сказаў ім, написано, «Дом мой назовется домом молитвы», а вы зрабілі з яго пячору разбойнікаў. Гэта слова Пана. Дом мой называется домом молитвы. Глубоко поважанные братья и сестры, удельники сегодняшней святой мши, освящения Костела с послания Святого Духа у Борисове. Гэтае слово мы только что почули у Евангелии. Гэтае слово Иисус Христос сказал у той час, калі выганяў гандляроў, торговцев и менял гроши з Иерусалимской святыні. Менавіта тады ён сказал гэтыя вельмі важные словы. Мой дом, дом моего Отца является домом молитвы. И сегодня тут освящается гэты дом. Дом збудаваны з цэглаў, каб быць святыней, каб быць домом молитвы, каб быць месцем спаткання чалавека з Богом. Мы тут павінны молиться, мы тут павінны спаткаць Бога, яго трэба несці у гэты свет. Свет, які адыходзіць ад Бога. Свет, які сёння жыве так, як быццам Бога зусім няма. Але святы Отец Бенедикт XVI вельмі добра кажа, што без Бога чалавек жыве ў тупіку. Чалавек направляецца ў тупік. І з тупіка, як мы ведаем, выйсце толькі адно. Трэба развярнуцца і трэба вернуться назад. Вернуться до сваіх каранёў духоўнасці, до хрысціянскіх каранёў. Вернуться до Евангелия і жыць праўдай Евангелия, каб будаваць цывілізацыю жыцця і цывілізацыю любові. Сёння, калі асвячаецца гэты новы касцёл, мы дзякуем перад усім Богу за гэтую вялікую ласку,
Бо Бог з'являецца галоўным будаўніком. Нездарма Святое Пісанне кажа, калі Бог не збудуе дому, то намарна працуюць будаўнічыя. І мы гэта ўжо неаднойчы бачылі ў гісторыі таксама і нашага народа падчас ганенняў на касцёл, калі з дня на дзень будавалі камунізм, а гэтага камунізму не было і не было дабрабыту. Сёння мы таксама в гэтым павінны памятаць, але Бог дзейнічае праз людзей. Таму хачу падзякаваць усім тым, хто спрыяў пабудаванню гэтага касцёла дзяржаўным уладам, якія далі дазвол на будову гэтага касцёла. Дзяржава і касцёл – гэта абасобленыя адзінкі, аднак і дзяржава і касцёл працуюць для народа, служаць для народа. І таму вельмі добра, што гэты надзел зямлі быў выдзелены. Дзякую усім архітэктарам, праектыроўшчыкам, якія спраектавалі гэты прыгожы касцёл і наваколле вакол яго. Дзякую усім людзям, якія дапамагалі, якія ўключаліся ў будову гэтага касцёла. Дзякую асабліва для ксяндза пробашча, для ўсіх пробашчаў, якія тут працавалі. Ксёндз канонік перад гэтай святой імшой вылічаў іх, але асабліва хачу падзякаваць табе, ксёндз канонік Алексей Романчук, за твою працу. Ты паказаў сябе не толькі як добры, клапатлівы пастыр, які служыць так, як кажа Езус Христос, каб аддаць сваё жыццё за заблудшую авечку. А ты таксама паказаў сябе як добры будаўнічы, як добры арганізатар. Вялікае дзякуй табе. Хочу падзякаваць усім свецкім людзям, неабыякавым, да будовы гэтага касцёла, да паўстання гэтага оазісу духовнага жыцця. Але перад усім спадару Юзафу, я яго бачыў, ён ключы трымаў. Ён столькі разоў прыязджаў да мяне, ён столькі разоў прасіў, штосьці трэба чыніць, давайце разам. Шчырая вам дзякую, спадар Юзаф, не бачу, дзесьці быў, ён дзесьці быў на гэтым сале. Дзякую ўсім неабыякавым людзям, якія збіралі, можа, па капейцы, збіралі, можа, па рублю, збіралі столькі, сколькі маглі, каб выбудаваць гэты прыгожы касцёл. Таксама ўсім спонсорам тут з Рэспублікі Беларусь і з-за мяжы. Супольнымі высілкамі пабудаваны гэты касцёл, але не толькі касцёл, але і цэлы духоўны цэнтр. Гэта не толькі месца, дзе цэлебруецца святая імша. Гэта не толькі месца, дзе абвяшчаецца Божае Слова, але гэта таксама месца, дзе адбываюцца і будуць адбывацца розныя культурныя мерапрыемствы духоўнага характару. І сёння мы ведаем, што пасля гэтай святой імшы адбудзецца адкрыццё спецыяльнай выставы, а вечарам адбудзецца канцэрт духоўнай музыкі. Напэўна, сюды будуць прыходзіць людзі і таксама, каб адпачыць. Мы добра ведаем, што Барысаў, слаўны сваёй камандай БТ, сёння трошкі в горы гуляе, спадзяёмся, што будзе лепей у футболе, гэтак далей. Але гэта месца становіцца месцам духоўнага спорту. Нам трэба быць не толькі моцнымі сваімі мускуламі, не толькі забіваць галы, але таксама трэба быць і моцнымі духам, каб супрацьстаяць выклікам нашаму часу. І гэтае месца будзе менавіта служыць гэтай мэце. Кожная рэлігія мае сваё святое месца. Святая святых. Для габрэйскага народа такім месцам была Иерусалимская святыня, дзе адчуваўся Дух Божий, дзе адчуваўся гэты духоўны супакой, шалом, дзе таксама прыходзіў сам Езус, дзе ён маліўся, дзе ён там прабываў. Для нас, каталікоў, гэтым месцам з'яўляецца касцёл.
Сьогоднішнє перше читання, взяте з книг Старого Заповіту, з книги Неемії, розповідає нам об тим, як святар Ездра читав Боже Слово, читав з раниці до обіду, читав, бо освячалася нова святиня. І люди почали плакати. Це були сльози радості, бо в їх місці з'явилася, у тим місці, де вони жили, з'явилася нова святиня. Радувався так само і Бог, бо ще одне місце, де віддається йому пашана, було збудовано на тим місці. Бог сам сказав, де вибудувати цю святиню. Він сам вибрав місце, він сам дав поміри цієї святині, він сам сказав, з якого матеріалу її збудувати. І він так само і представив обряд будови костьола. Так було в Старому Заповіті. А як сьогодні? У другим сьогоднішнім читанні ми чули слово святого апостола Павла, що ви з'являєтеся святинею Святого Духа. Так справді, у сакраменті хресту кожен становиться святинею Святого Духа. Святий апостол Петр каже, що ми повинні бути живими каменями духовної святині. А Ісус Христос каже, що треба Бога прославляти Духом. Так на що ми тоді будуємо ці святині матеріальні? Чому ми будуємо святині з цегла, з бетону? Ісус часто молився сам у святині. Ісус був охвярований після свого народження у Єрусалимській святині. І Він туди часто приходив. У святині у Кафарнаумі розпочав свою публічну діяльність. І Він у святині обвіщав Боже Слово, і Він об'ясняв його, і Він боронив Божий закон, і Він виступав супроти фарисеїв, яких називав білими гробами, бо ходили в пригожих убраннях. І вони, справді, шмат чого відали, але не жили поводле того, чому самі вчили. У дворі Єрусалимської святині він так само був осуджений на смерть. І він клопотився про духовну святиню. І менавіта тому ми будуємо святині, як я вже казав на початку, як місце споткання чоловіка з Богом. Яким чином ці стіни, цей костел становиться святим місцем? Менавіта праз обряд посвячення. І тепер ми будемо приймати уділ у цьому обряді. Ми приймаємо вже уділ, і він вже розпочався. Ми відаємо, що є 3 сакраменти християнської ініціації. Це хрест, це конфірмація, бежмування і Евхаристія. І є деякі паралелі поміж цими 3 сакраментами християнської ініціації і обрядом освячення костьола. Ми розпочали цей обряд благословленням води і окропленням стін і нас самих цією благословленою водою. Це припоминає хрест, наш хрест. І тому відбувається хрест цієї святині. Далі, потім відбудеться намащення алтара і стінів святим олеєм. Це припоминає сакрамент конфірмації, сакрамент умацування нас у нашій вірі. І нарешті на цьому алтарі буде целебруватися Евхаристія, під час якої ми отримаємо хліб вічного життя. Тому костьол не з'являється музеєм сакральних речей. Часто вельми у костьол приходять як у музей. Навіть коли ми поїдемо у базиліку Святого Петра у Римі, скільки там кожен день туристів, сьогодні ковід, напевно, не так шмат, як колись було. Але скільки їх там? Їх там сотні тисяч можна кожен день проходити. Але кожен ведає, куди він прийшов. Так, я був у базиліці Святого Петра, я був у базиліці Матері Божої Великої, я був у базиліці Святого Яна, у базиліці Святого Павла, і він всім буде розповідати. Але чого туди прийшов? Прийшов поглядати, може, тільки на цю пригожу архітектуру, мистецькі твори, які там знаходяться, на цю сакральну архітектуру і так далі. Це все добре, це все пригоже, але ти наближуєшся до Бога. І тому костьол – це не музей сакральних речей. Алтар – це так само не обіденний стол, але це стол евхаристичний, стол Евхаристії, стол хліба життя вічного. Напевно, многі з нас відають цей образ славутого Леонардо да Вінчі «Апошня вечеря». Ісус сидить разом з апостолами. Але коли ми
уважліва паглядзім на гэты абраз, то мы убачым нешта так дзіўнае, што Jesús і апостолы сядзяць толькі з аднаго боку алтара. Калі мы самі сядзаем за стол падчас абеду, падчас каляцыі ці іншым разам, мы сядаем з абодвух бакоў, а тут толькі з аднаго боку. Чаму? Гэтае пытанне задалі таксама і Леонардо да Вінчі. Што ён адказаў? Ён адказаў: я заставіў тут сабе месца, сабе. Табе, кожнаму. Месца пры гэтым алтары застаўлена кожнаму. І мы павінны імкнуцца ісці да гэтага алтара. Гэты касцёл павінен быць выпаўнены кожную нядзелю, так як сёння ён выпаўнены. Мы павінны сюды як мага часцей прыходзіць. Нам патрэбны хлеб штодзённы. І мы молімся ў гэтым у малітве «Ойче наш», але мы таксама павінны памятаць, што чалавек гэта не толькі цела, але таксама і душа патрабуе свайго пакарму, свайго хлеба, і гэтым хлебам найперш з'яўляецца Эўхарыстыя. Бо толькі тады мы будзем моцнымі, каб супрацьстаяць гэтым выклікам сучаснасці. Бо сёння чалавек жыве вельмі часта так, як быццам Бога зусім няма. Сёння мы павінны супрацьпаставіцца гэтаму, а каб выйграць нейкі забег на стадыёне, спартовец павінен быць моцна прыгатаваным, падрыхтаваным да гэтага. Ён павінен быць добра выспартаўтаваным. Таксама і мы павінны быць добра выспартаваныя ў духоўным сэнсе. І таму неабходна нам прыходзіць сюды, каб слухаць Божае Слова, каб карміцца хлебам жыцця вечнага. Святы апостол Якуб кажа, што вера без спраў памерлая. Недастаткова толькі прыйсці да касцёла, пабожна памаліцца, а за парогам касцёла жыць як паганін, жыць як язычнік, не быць сведкам Jesúsa Христа, не быць сведкам Евангелія. На жаль, гэта вельмі часта бывае у нашым жыцці. Таксама трэба задаць сабе сёння пытанне, хто з'яўляецца нашым духоўным кіраўніком. Сёння найчасцей духоўным кіраўніком у нас з'яўляецца інтэрнэт. Штосьці нам трэба, то мы хуценька туды заходзім і знаходзім адказы на ўсе пытанні, але ці гэтыя адказы сапраўды вядуць нас да Бога, ці гэтыя адказы дапамагаюць нам у нашым духоўным дасканаленні, а можа зусім наадварот. Ёсць такі прыгожы аповед, можа анекдот, напэўна, можа так, вось пад ёлкай сядзіць заяц і нешта піша. Бяжыць ліса, бачыць зайца, якісьці штосьці піша. Заяц, што ты пішаш? Доктарскую дисертацію. Цікава. Ну, якая тэма доктарскай дисертацыі? Як зайцы ядзяць лісаў. Ну, это немагчыма. Магчыма. Бере гэтага ліса, вядзе ў лес, заяц вяртаецца, ліса няма. Далей заяц піша, бяжыць воўк. Заяц, што ты пішаш? Доктарскую. Якая тэма? Як зайцы ядзяць ваўкоў. Ты што? Як гэта магчыма? Пашлі, павёў з этого ваўка ў лес, заяц вяртаецца, ваўка няма. Бежит медведь. И знову, заяц, что ты пишешь? Докторскую. Якая тема? Як зайцы ядзяць медведзяў, то ты что, ненормальны? Пошли, вядзе гэтага зайца ў лес, а там сядзіць цар звяроў, кароль звяроў, леў. Перед ім гора касцей вялікіх і малых. Леў так сабе аблізваецца, жывоцік свой паглажвае і кажа: не важна, якая тэма дысертацыі, важна, хто навуковы кіраўнік. Хто з'яўляецца нашым духоўным навуковым кіраўніком? Інтэрнэт, гэтыя секулярныя тэндэнцыі ці Jesús Христос? Ён, а менавіта яго мы тут спатыкаем, і мы павінны памятаць аб гэтым. Старажытны горад Барысаў вядомы з таго, што тут адбылася перамога на рацэ Березіна над Наполеоном. Наполеон заваяваў всю Европу, аднак тут, як гаворыцца, зламаў свае зубы. Тут быў пераможаны. Мы мірныя людзі. Нам не патрэбная вайна, але сёння мы павінны быць моцнымі, каб бараніць сваю веру, каб бараніць самых сябе ад гэтых тэндэнцый секулярызму, маральнага рэлятывізму, які кажа, што няма ніякой праўды, абсалютнай праўды, праўда ёсць тое, што няма праўды.
Кожны чалавек, які штосьці кажа, ён мае рацыю казаць праўду. Але мы ведаем, што гэтая праўда, якая сёння з'яўляецца праўдай, заўтра ўжо не з'яўляецца праўдай. І таму, адкуль мы возьмем сілы? Мы можам взяць іх толькі адсюль. Сімвалічна, што гэты касцёл асвячаецца ў вігілію урачыстасці ў небаўзяцця Найсвяцейшай Панны Марыі. Заўтра гэтае свята. Свята ў небаўзяцця Найсвяцейшай Панны Марыі. Яна першая з людзей увайшла ў радасць неба. І гэта радасць неба з душою і целам прыгатавана для кожнага з нас. Мы на гэтай зямлі не маем сталага месца замяшкання. Мы выйшлі з Божай рукі і тут не маем сталага дому. Наш дом – гэта неба. І мы павінны таксама ў касцёле углядацца ў вобраз Найсвяцейшай Панны Марыі. Мы павінны разам з ёй паўтараць нашае фіет. Мы, людзі ўжо 21 стагоддзя, замест таго, каб казаць секулярным тэндэнцыям фіет, нашае так казаць, нашае так Богу, казаць нашае так Евангелію, гэтай праўдзе, якая ніколі не змяняецца. Касцёл пад тытулам з паслання Святога Духа. Няхай сядзе Дух Святы і няхай адновіць зямлю. Мы спяваем у гімне да Святога Духа. Земля будзе адноўлена толькі тады, калі мы самыя будзем адноўленыя. Мы радуемся таму, што змяняецца воблік нашых гарадоў, нашых вёсак, нашай зямлі, што інфраструктура нашай зямлі змяняецца. Аднак гэта яшчэ не ўсё. Мы становім гэтую зямлю, мы становім яе воблік, і ад таго, якімі мы будзем, такой і будзе наша грамадства, такой і будзе наша зямля. Дух Святы, Дух праўды, Дух мужнасці, Дух розуму, вядзі нас, вядзі у новае заўтра. Дарагія браты і сёстры, напэўна, людзі майго пакалення, можа, памятаюць, у другой палове 80-х гадоў мінулага стагоддзя в часы Гарбачоўскай перастройкі быў такі фільм «Пакаянне», «Пакута». Гэта быў грузінскі фільм аб пераследзе, абганеннях на касцёл, на царкву, на веру. І там ёсць вельмі прыгожая сцэна напрыканцы гэтага касцёла, напрыканцы гэтага фільма. У горад уваходзіць старэйшая жанчына, спаткае малодшую і пытаецца, ці гэтая вуліца, гэтая дарога, якой яна ідзе, вядзе да касцёла, да царквы, там было сказано, но гэта не мае значэння. Ці вядзе да царквы? І малодшая адказвае ёй, нет, не ведет. Церкви больше нет, церковь уничтожили. А эта женщина отказывает, кому нужна дорога, которая не ведет в церковь? Дорогие браты и сестры, в нашем житті шмат розных дорог. Одни політиками з'являються, другі з'являються лікарями, треті з'являються архітекторами, хтось будівничий, хтось святар, хтось біскуп, гэтак далей. Але ва ўсіх у нас павінна быць дорога, якая вядзе до касцёла, дорога, якая вядзе сюды, до гэтага месца. Будем памятаць о гэтым, бо тут нас чакае Божае Слово заўсёды жывое і заўсёды актуальнае. Тут нас чакае Езус Христус у Эўхарыстыі. Тут Ён нам дае новую надзею. Дух Святы, якому прысвечаны гэты касцёл. Сидзі на ўсіх тут сабраных, судзі на ўсіх, хто сюды прыйдзе. Дапамажы ім пазнаць гэтую вечную праўду, якая ў Евангеліі, і жыць гэтай праўдай, каб будаваць шчаслівую будучыню, каб будаваць супакой. Так патрэбны нашай краіне супакой, радасць і прыйсці ў радасць вечнага шчасця ў небе. Амен. Будем просить заступничества у всех святых,
у справе посвящения костюма, якую сёння уручэнне урачыстаў здзяйсняем. Затым архіепіскоп прачытае адмысловую малітву посвящення костюма і алтара, якая выражае, чым па сутнасці з'яўляецца костюм як сакральная будова, а таксама з'яўляецца урачыстым актам святыні на выключнае служэнне Богу і просьбай аб яе прасвечанні. Милованы, молимся до Бога Отца Всемогутного, який переміняє серце вірників у духовну святину для себе, а наше нехай підтримує братська молитва святих.
Думаю, што гучанне званоў акурат у такі момант гэта добры такі знак з неба для ўсіх нас. Просім Цябе, Боже, прымі нашыя малітвы пра заступніцтва Найсвяцейшай Панны Марыі і ўсіх святых і ўчыні, каб гэты будынак, які пасвячаем Табе, стаў домам збаўлення і ласкі. Няхай хрысціянскі народ, які тут збіраецца, праслаўляе Цябе ў духу і праўдзе і ўзрастае ў любові праз Христа, Пана нашага. Боже, Ты асвячаеш свой касцёл і кіруеш ім. Урачыста праслаўляем Твоё імя, бо верны народ хоча сёння пасвяціць Табе назаўсёды гэты дом малітвы, у якім пабожна аддае Табе пашану. А Ты асвячаеш яго сваім словам і корміш ласкай сваіх сакраментаў. Гэтая святыня з'яўляецца знакам таямніцы касцёла, які Христус асвяціў сваёй крывёю, каб ён быў яго абранніцай, поўнай хвалы. Дзева, якая яснее чыстатой веры, а таксама маці, якая дае жыццё моцаю Духа Святога. Святы касцёл – гэта выбраны вінаграднік Пана, які ахоплівае сваімі галінамі ўвесь свет. Моцаю крыжа ўздымае сваіх слабых дзяцей і ўводзіць у нябеснае валадарства. Касцёл шчаслівы, бо з'яўляецца жыллём Бога з людзьмі, святой скініяй, пабудаваны з жывых камянёў, што стаіць на падмурку апосталаў, на вуглавым камені, якім ёсць сам Езус Христус. Касцёл цудоўны, бо з'яўляецца горадам, размешчаным на гары. Ён бачны ўсім, бо ў ім яснее спрадвечнае святло баранка і гучыць удзячны спеў благаслаўлёных. Таму пакорна просім Цябе, Пане, спашлі паўнату благаслаўлення на гэты касцёл і алтар, каб яны заўсёды былі святым месцам і сталом, падрыхтаваным для прынясення Христовай ахвяры. Няхай крыніцы ласк змываюць тут людскія правіны, каб Твае дзеці, ойча памерлыя для граху, нараджаліся нанова для Божага жыцця. Няхай Твае верныя, сабраныя вакол алтара, здзяйсняюць успамін Пасхі і кормяцца са стала слова і цела Пана. Няхай узносіцца тут прыемная Табе ахвяра хвалы, а голас людзей, злучаны са спевам анёлаў, няхай гучыць у няспыннай малітве за збаўленне свету. Няхай убогія сустрэнуць тут міласэрнасць, прыгнечаныя сапраўдную свабоду, а ўсе людзі няхай апрануцца ў годнасць Тваіх дзяцей, аж пакуль не дасягнуць радасці вечнага жыцця ў нябесным Єрусалеме. Праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Разношение хризмом алтарь становится символом Христа, який был намащен и так не назван. А Отец намастил его Святым Духом и установил его навершившимся дорогу, как он мог спасти себе у ахвяру за усих людей. Намащение костюма означает его полное и постоянное произношение для изъяснения христианского культа. То, что были намащены 4 каменных крыжа на стенах, означает, что костюмный будинок является святого города и
Иерусалима, а так само, что раскрывает Божие дарование и достигает усих кругов света и кожного особенного человека. Нехай Пан освятить своєю моцею гэтый алтар і святыню, якія ми намашчаем, як Його слуги, каб яны у бачным знаку виявляли таємницю Христа і Костьола.
молитвы. Але передусім оказывается Божий народ, бо ён живая святыня, у якой кожен вірний створяє духовний алтарь. Накрытие алтаря показывает, что христианский алтарь является местом евхаристичной ахвяры и Христовым столом.
і споживають вечерю Пана. Там алтар, як стол спаткання, адпаведна падрыхтаваны і ўрачыста аздоблены. Асвятленне алтара і касцёла нагадвае, што сапраўдным святлом з'яўляецца Христус, бляскам якога распраніваецца касцёл, а дзякуючы яму таксама і ўсё чалавецтва. My rozpoczęli to nabożeństwo, może nie tak jak zawsze rozpoczynaється wtedy palicy świeczki. Światło tak samo na środek dzień, prawda, taka świetla elektryczne oświetlenie będzie w kościele, no ale tym nie mniejsze tak jest. I tak było temu siądnie, bo kościół nie był oświecony. Siądnie my patrzymy, kościół taki oświecony i teraz будуть запалені свічки на алтарі, і так само буде запалений увесь світ у костьолі, знак того, що костьол уже освячений. Я в руках тримаю запаленную свечку. Запаленная свечка – это символ у воскреслого Христа. Все, спробуешь. Я тебе вручаю эту свечку и прошу тебя запалить свечки на алтаре и подтримливать светло веры у тих верників, до кого праз рішення біскупа тебе посилає Бог. Посилає Бог, каб ти нес світло Євангелія, каб ти умацовував гэту веру у людей, каб гэтае святло з дня на дзень гарела усё мацней і мацней, і няхай табе і усім вернікам, даручаным тваёй пастырскай апецай, благаславіць у гэтым Бог. Світло у костьолі. Костьол освячений. Дякуємо Богу. Тепер розпочинається евхаристична літургія. Хоч нас так шмат і всі ми розумі, ми створяємо один костюм, коли під час комунії споживаємо один вид життя, яким з'являється Христос. Раз прийняття Його ми досягаємо більш певної єдності з Богом і між собою. Літургія указує на те, що вся супольність символично хоче скласти ахвяру. Хліб і вино показують мету повстання. Кветкі – сімвол перамогі жыцця над смерцю, міласэрнасці над агрэсіяй, любові над нянавісцю, той самай усеабдымнай любові Езуса Христа, якая радуецца таму, што мы ёсць, і якая, напаўняючы нашыя сэрцы і душы духоўнасць пажывай, расквечвае іх нібы кветкамі. Прылады будаўніка. Толькі той, хто ставіць Езуса Христа у цэнтр свайго жыцця, з'яўляецца сапраўдным і умелым будаўніком, праца якога накіравана на ўзвядзенне святой прасторы,
якая поўніцца радасцю, удзячнасцю і малітвай. Плады зямлі гаспадар сее не толькі зерне. У зямлю падае частка яго сэрца, напоўненага чаканнем, радасцю і надзеяй. Чалавек рыхтуецца да багатага плёну працы рук сваіх, а Езус Хрыстус рыхтуе багатае месца для кожнага з нас у сэрцы сваім. Хлеб нябесны – гэта дар самого Езуса Хрыста у святой чалавечнасці. Гэта таямніца ахвяры для збаўлення роду людскога. Гэта магчымасць сучаснаму чалавеку дасягнуць паяднання з Богам. Гэта прыклад бязмежнай адданасці і бязмежнай паслухмянасці ажно да апошняга ўздыху. Вино і вада. Вино – кроў Езуса Хрыста, вада – народ. Дзякуючы таму, што Езус Хрыстус стаў адным з нас, мы ўсе з разных пакаленняў, расаў і моў маем магчымасць моцна трымацца Яго, яднацца і злучацца з ім, каб споўнілася духоўная і нябесная таямніца. Молитесь, братья и сестры, каб мою вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Пане наш Боже, прими дары Твоего костела, який Он Тебе з радостью складає, і учини, каб народ Твой, собраний у гэтай святыні, праз найсвятейшую ахвяру досягнув вечного збавлення, праз Христа Пана нашого. Пан з вами. Ого, гору серцихи.
Подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збагавенна, каб мы, святы Ойче, заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Ты увесь свет учыніў святыняй сваёй хвалы, каб паўсюль услаўляць імя Твагаёго, але дазваляеш таксама пасвячаць Табе асаблівыя месцы, прызначаныя для здзейснення святых таямніцаў. Таму з радасцю пасвячаем Табе гэты дом малітвы, збудаваны рукамі чалавека. Ён крые ў сабе таямніцу сапраўднай святыні і з'яўляецца вобразам небеснага Єрусалема, бо Ты учыніў храм, пасвечаным Табе целам Твайго Сына, народжанага з Панны Марыі, каб у ім жыла паўната боскасці. Ты паставіў касцёл Твой, як святы горад, збудаваны на падмурку апостолаў, а яго вуглавы камень сам Jesús Христос. Святыня гэтая будуецца з выбраных камянёў, ажыўленым Духам Святым, з'яднаных любоўю. У ёй праз бясконцыя векі, Божа, Ты будзеш усім для ўсіх, і будзе там зяць вечнае святло Христага. Праз Яго з усімі анёламі святымі славім Цябе, з радасцю усклікаючы. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Jesúsa Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету,
якая за вас і за многіх будзе проліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Успоминаючи смерти з мертвых повстання Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя і келих збавлення, дякуючи, що учинив нас годными стоять перед Тобою і служить Тебе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Памятай, Пане, про костел Твой рассеянный по усім свете. Удоскональ его у любови разом с папом нашим Франтишком, бискупом нашим Казимиром, присутным сярод нас бискупом Тадевушем, мною негодным слугою Твоим и усім духовенством. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі нового воскрешення, і пра ўсіх, хто ў Твоёй ласцы адышоў з гэтага свету. Дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Богородицей Паннай Марыяй, са святымі апосталамі і усімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго Езуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тебе, Боже Ойче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, раз усе веки вечные. Молимся, да Отца Небесного, як нас навчив Ісус Христос. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокою дні наші, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от граху и захованы от усялякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и престя збавцы нашего Иисуса Христа. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши или на веру Костела Твоего, и будь ласкавый, згодно с Твоей волей, одарить Его супокоем и едностью, яки живешь и володаришь на веки вечные.
Супокой погана, нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою. Вось баранок Божий, вось той, які бере на себе грахи свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Святая коммуния отбудется наступным. Выключна гэта будзе звязана з сягонняшняй урачыстасці, пасколькі вельмі шмат людзей, то будуць удзяляць 3 святары. Адзін будзе цэнтральнай наве і таксама 2 святары з аднаго боку і з другога боку. Падыходзім, калі ласка, па чарзе, склаўшы рукі крыжаабразна на сваіх вось грудзях. Не стаім на каленях, гэта заўсёды, але сягоння выключна падыходзім да святароў, якія будуць стаяць перад алтаром у цэнтры і у бочных навак.
Амінь, найсвятейший сакрамент, дай нам глибей зрозуміти Твою правду, ко ми завсюди хвалили Тебе у Твоей святині і з усіми святими радувалися перед Твоїм обличчям, прес Христа Пана нашого. Decretum, dedicazione Ecclesiae in honorem descensionis Spiritus Sancti in Barissau, Archidiocesis Minstensis Latinorum et Mogiloviensis Latinorum. In laudam et honorem Sanctissime Trinitatis, in bonum unius Sancta Catholica et Apostolica Ecclesiae, in unitate cum Sanctissima Dei Genetrice, anno bis millesimo, 21 a nativitate Domini nostri Iesu Christi, die decimus quartus mensis Augusti, octavo anno pontificatus Romani Pontificis Francisci, ego Archiepiscopus Emeritus Archidiocesis Minstensis Latinorum et Mogiloviensis Latinorum Tadeus Kondrusiewicz, participantibus presbyteris et Christi fidelibus populi Dei, dedixi han ecclesiam in honorem descensionis Spiritus Sancti. Celebrant laudes Domini in istam ecclesiam credentes in civitate Barissau et visitantes. Si testimonium resurrectionis religiose vitae et adjuvet populum Christianum in perpetuum augmentum fidei speit caritatis atque Christiani testimonii. Servet istam ecclesiae cause unitatis ecclesiae. Benedicat Deus per intercessionem Maria omnibus qui instanter ora verunt, consilio obibusque hanc ecclesiae reficiendem enixe cura verunt.
Ksiądz kancler nie сказал, что это означает на белорусской мове, словом, двумя словами, что сегодня был освяченный костел, и нехай служить для возрастания веры, для едности христианов, и нехай всех, кто тут будет приходить, кто молиться, парафіяне і верники отримлюють як мага больш Божих ласков. Podczas pisania musimy się dalej uczyć muzyka albo śpiew.
Дорогие братья и сестры, костел освячений. Я віншую всіх. Ось документ, який буде свідчитися тим, що сьогодні, 14 жнивня 2021 года, у вігілію урочистості в Небовзятці Святейшей Панны Марії костел з послання Святого Духа у Борисові освячений. Віншую всіх. Ksiądz kanonik, proboszcz, weźmie jeden egzemplarz, u archiwie niechaj będzie, kancler drugi u archiwie kurii. Сядайте, коли ласка. Поважаныя браты і сёстры ў Христе Пану, дарагія парафіяне, госці, прыехаўшы з розных парафій нашай краіны, радыя слухачы і тэлегледачы, паважаныя дастойныя святары, іерархі нашага касцёла. У гэты ўзнёслы святочны дзень для нашай парафіі, для мяне асабіста хочацца падзякаваць Пану Богу за дар новапабудаванай каталіцкай святыні ў гэтым маляўнічым куточку нашай бацькаўшчыны. Каб гэты праект ажыццявіць, на самым пачатку хочацца падзякаваць асабліва святому Юзафу, якому ў 2013 годзе у захрысты старага горада даверыўся цалкам і які на працягу гэтага часу клапаціўся аб доме свайго сына. Хочацца падзякаваць эксцэленцыі ксяндза арцыбіскупу Тадэушу за давер і благаслаўленне асвячэння вуглавога камня ў 2014 годзе і пасвячэнне сёння новапабудаванай святыні. З вялікай удзячнасцю хочацца звярнуцца да эксцэленцыі Юрыя за асвячэнне прац будаўляных і добрае слова, якое мацавала сілай з вашай добрай рукі і малітвы. Святы Юзаф благаславіў гэтую ўзнёслую справу, якая сягоння скончылася урачыстым пасвячэннем. Хочацца падзякаваць дзяржаўным уладам за пазітыўнае стаўленне і выкананне і выніковае вырашэнне паўстаючых пытанняў. Ад усяго сэрца хочацца выразіць падзяку прадстаўнікам праектнага інстытуту і асабліва спадару Александру Савенкову за прафесійны падыход да даручанай справы. Я вельмі цешуся, што вы прысутныя на сягонняшняй нашай урачыстасці, якая ад часткі таксама і вашае свята. Асабліва хочацца падзякаваць святарскаму братству, якое тут знаходзіцца тут, у гэтай святыні. Дзякуючы вам, мае дарагія браты, і вашай падтрымцы будова яшчэ б не скончылася. І дзякуючы вам яшчэ больш разумееш універсальнасць і паўсюднасць касцёла, і неважна, якая гэта дыяцэзія, якая гэта краіна свету. Наведваючы вас, вашу гасціну, адчуваеш сябе як у сябе дома, і за гэта вам асабліва дзякую. І ваш уклад, вашых парафій, вас асабіста змешчана на памятнай табліцах у ўваходзе ў нашай святыні. Мае дарагія вернікі з розных куточкаў нашай бацькаўшчыны і за межамі. Бачу тут у касцёле і Пінск, і Мінск, і Маладзечына, і Злобін, і Мазыр, і нават Валкавыск далёкі, і Ліда, і Браслаў глыбокая. Мае дарагія, і многія іншыя, якіх зараз не бачу, бо так трэба журыцца, каб убачыць і адкуль вы. Але усіх вельмі цаню, мае дарагія, вельмі вам удзячны, і вельмі б хацелася, каб вы самі палюбаваліся вашай добразычлівасці, вашым ахвяраваннем, за што я вельмі вам усім бязмерна дзякую. Няхай гэтыя каменныя табліцы, інсталяваныя ў ваш гонар і вашых парафіях, нагадваюць аб нашай удзячнасці, аб нашай памяці для вас. Дзякуем маім сябрам, родным, знаёмым і дабрадзеям, якіх сустракаў на сваім святарскім шляху у тракце будовы нашай святыні.
З трапнай парадай і ў час адказнай дапамогай разумееш, як Бог клапоціцца пра сябе і пра Божую справу. І хочацца падзякаваць тут асаблівым чынам тут прысутнаму Віктору Обуху, які не толькі для гэтай святыні, але для многіх святынь нашай архідыяцэзіі дапамагаў у належным будаўляным матэрыяле, парадах, транспартах і гэтак далей. Нехай добры Бог благаславіць цябе, мой брат, тваю сям'ю, і адудзячыць у гэтым жыцці і ў вечнасці. Хочацца падзякаваць Войціху Канановічу, які з ахвотай далучыўся да прапазіцыі і аставіў след у гэтай святыні. Хочацца падзякаваць Александру Далівайла, які выдзеліў адпаведны транспарт для шматлікіх прац, якія вяліся пры касцёле. Гэта ўсе людзі не з Барысава, і таму гэта вельмі адметна і вымоўна, што з розных куточкаў Бог адкрываў душы і сэрцы людскія, каб дапамагчы тут нашай справе, якая будавалася ў Барысаву. Калі арцыбіскуп Тадеуш Кандрусевіч благаславіў мяне на служэнне ў гэтай парафіі, ён дадаў: не хвалюйся, у цябе будзе добры памочнік спатар Юзаф Зубовіч. У гэты момант я хачу асабіста і ад усёй парафіі падзякаваць паважаны пан Юзаф за тое, што праз увесь гэты час вы жылі будовай касцёла, неаднойчы забываючы пра сваё здароўе і асабістыя справы. Памятная дошка у канцы касцёла, інсталяваная ў ваш гонар, няхай нам і нашым нашчадкам нагадвае аб велікадушнасці і ахвярнасці аднаго з вялікіх сыноў барысаўскай зямлі. Таму ад усёй нашай парафіяльнай супольнасці з рук арцыбіскупа Тадеуша Кандрусевіча дазвольце прыняць памятны медаль Яна Паўла II, юбілейны і невялічкі сувенір, які будзе нагадваць аб нашай удзячнасці, як таксама гэтая парафіяльная дошка, якая будзе змешчана, ўжо змешчана, будзе нагадваць нам усім аб вашым укладзе і вашай ахвярнасці. Пан Юзаф, калі ласка, падыдзіце. Паважаныя ў Хрысце, каб ажыццявіць гэты ўзнёслы Божы праект, які называецца каталіцкі касцёл у Барысаве, да гэтай справе далучыліся многія людзі, якія не маглі да нас сягоння прыехаць, але дзякуючы ксяндзу Александру Улусу, які зрабіў гэта магчымым у Злучаных Штатах, у Англіі, Францыі, Швейцарыі, Галандзіі і Італіі і Аўстрыі аглядаюць гэту трансмісію, таксама шаноўныя святары у Польшчы. Таму я крышачку трэніраваўся ўчора з вечару і сягоння, каб правільна выказаць ім удзячнасць на іх роднай мове. Таму, быць можа, хто добра гэта ведаюць, можа так не моцна крытыкуйце, а для іх я так адчуваю, гэта вельмі важна, і таму на іхнай мове я хацеў бы падзякаваць епіскопату Злучаных Штатаў Амерыкі, які прадстаўнікі наведавалі вось тут свецкія і духоўныя, якія былі вядомыя з гэтай сітуацыі і вельмі адгукнуліся на нашу патрэбу, і дзякуючы ім ахвяраванням гэта паўстала таксама святыня. On this beautiful day of the consecration of the church, I would especially like to express my gratitude to the Conference of the Catholic Bishops of the USA, Avisuat, whose help this project won't have taken place. Вельмі удзячны таксама католікам і некаторым каталіцкім арганізацыям дабрачынным з Нямецчыны, якія таксама наведалі нас, наведалі нашу будову і былі вельмі адкрытыя на нашыя патрэбы. Я вельмі вам, мои дарагія, удзячны. Прывітанне вам і нізкі паклон, і дзякую за ахвяраванні.
An diesem schönen Tag der Kirchenweihe möchte man sich bei solchen Organisationen wie Renovabis und Kirche in Not für die geleistete Hilfe bei der Projektrealisierung bedanken. Вельмі ўдзячны таксама і святарам, і прадстаўнікам канферэнцыі епіскапата Італіі, сваім таксама свецкім сябрам, якія асягнулі ўжо шмат у сваім жыцці і вырашылі зрабіць штосьці добрае для душы і крышачку запрацаваць на неба, і таму дзякуючы ім намаганням паўстала дзіцячая вёсачка ў Гомелі, ну і крышачку нам дапамаглі. In questo bel giorno vorrei ringraziare la Conferenza Episcopale Italiana, anche Flavio, Marcello, Adriano per l'assistenza nella costruzione della Chiesa che il Signore benedicta tutti i vostri innisi. Вельмі ўдзячны нашим землякам з Літвы, з некаторых парафіях, для святароў, якія там працуюць, і добрых людзей, свецкіх і духоўных, якіх там сустрэў, якія малітвай, ахвярай таксама прычыніліся да гэтай узнёслай справы. Ша не ўстобе дієна наречаў і патінгай падікоті Вільняус, Аркангело Рапало, ir nemenčinas Arkangelo Mykolo parapijoje tikintiems aukas mūsų bažnyčios stabytai. Вельмі ўдзячны таксама святарам з Аўстрыі, Галандыі, таксама і Францыі, якія былі вельмі салідарныя, якія разам са светскімі людзьмі дапамаглі набыць многія рэчы, якія ўпрыгожваюць зараз тут унутранасць касцёла. Мои дорогие, мы бачым гэтую святыню, бачым вялікую працу здзейсненую, за якой стаяць канкрэтныя людзі. Я ўсіх не магу пералічыць, але некаторых мне вельмі хочацца таму, што яны гэтага заслугоўваюць. Перадусім Захарэвіч Марыну, якая вела ўсе нашу бухгалтэрыю, і каб і перад дзяржавай, і перад нашымі донарамі, дабрачынцамі мы выглядалі сур'ёзнымі людзьмі і дастойнымі ўвагі. Гэта сапраўды шмат патрабуе часу, адказнасці, і таму, экселенцыя, я вельмі хацеў бы, каб праз вашы рукі яны атрымалі папскае благаслаўленне, якое зусім нядаўна мы атрымалі на іх імя, і каб праз вашу паслугу гэта была таксама ўдзячнасць каталіцкага касцёла для светскіх людзей, якія вельмі шмат зрабілі для гэтай справы паўстання касцёла. Таму прашу пані Марію Захарэвіч. Мои дорогие, напэўна, усе, хто сягоння прыехаў на гэтую урачыстасць, звярнулі ўвагу, што столькі вельмі шмат кветак, а гэта патрабуе працы. І не толькі на вуліцы, як таксама і тут, унутры касцёла, за гэтым таксама стаяць жывыя людзі. Асабліва хочацца падзякаваць пані Рэгіне Коўшык, якая нястомна працавала на працягу гэтага ўсяго часу, каб нам усім было прыгожа, утульна і ветліва. Ад маці касцёла праз рукі арцыбіскупа, калі ласка, пані Рэгіна, падыдзіце, каб атрымаць гэтае папскае благаслаўенне. Ну яшчэ адзін чалавек, які блізкі майму сэрцу, якога хочацца вылучыць і зазначыць, гэта спадарыня Сушкевіч Валянціна. Яна простая, як і кожны з нас, але вельмі ахвярная, нават больш, чым, мне здаецца, патрэба. Але Бог парушае сэрца і кашальком людскім, і таму за вашу ахвярнасць, за шматлікую дапамогу і фінансаванне розных праектаў, калі ласка, пані Сушкевіч Валянціна, падыдзіце да арцыбіскупа.
Як ужо узгадаў, вельмі хочацца падзякаваць яшчэ раз ксяндзу Александру Улусу і яго камандзе «Католік Бай» за магчымасць прамой трансмісіі і магчымасць аглядання тым, хто не змог сягоння быць разам з намі з розных прычын тут, на Беларусі ці за яго межамі. Няхай добры Бог адудзячыць і благаславіць твою ахвярную працу, твоё служэнне і твой такі энтузіязм, які сапраўды захапляе, няхай Бог благаслаўляе. Таксама ксяндзу Александру Фамяных і Радыё Марыя за магчымасць слухаць і злучыцца разам з намі, хворым людзям, на каранавірус, тых, хто старэнькі, не можа далучыцца, а любіць слухаць твои канферэнцыі, твае прамовы, гэта радуе, яно нас аб'ядноўвае, і за гэтую магчымасць няхай Бог таксама вам узнагародзіць. Вельмі ўдзячны таксама ксяндзу каноніку Яну Крэмісу, які ўчора прыехаў спецыяльна для нас, каб падрыхтаваць нас усім. Вядома, шмат рознае, я нават некалькі раз паблытаўся, забычаў як і што, але пад пільным такім вокам і дырыжорствам ксёндз Ян, няхай Бог благаславіць гэтую ахвоту за брацкую такую падтрымку, выразуменне, і дзякуй табе за тваю таксама прысутнасць. Хочацца таксама падзякаваць пані Ірэне Гудзіеўскай, якая згадзілася, каб пасля нашай урачыстай імшы у Дольным касцёле здзейсніць выставу пад тытулам «Зачараванне». У свецкім коле і за мяжой гэта вельмі вядомая асоба, быць можа, не так належна шанаваная ў сягонняшнім часе, але, паверце, вядомая ў свеце, яе выставы ў розных пасольствах свету, у замежных міністэрствах знаходзіліся, і сягоння яны будуць у нас. Яна, як пчолка, вандруючы па розных куточках нашай бацькаўшчыны, ловіць такія моменты цудоўныя, і гэта адлюстроўвае ў сваіх працах, а дзякуючы гэтаму многія людзі ва ўсім свеце могуць даведацца, што ёсць такая Беларусь, і там такія прыгожыя людзі і прыгожая таксама прырода. Таксама дзякую пані Ірэне і вашай сястры Святлане, пані Галіне з роду Гудзіеўскіх шляхетных. Вы заўсёды на працягу гэтага часу былі са мною падтрымлены, пані Галіне за абаронак, за арганізацыю вось многіх такіх справаў прыемных да нашага жывата, які за хвіліну адбудзецца. Няхай за вашу працу, пасвячэнне, мае дарагія, вельмі вас люблю, цаню і маю надзею, што ў хуткім часе неяк так сустрэнемся яшчэ з вамі у коле вузейшым. І ўсім, хто працаваў і рыхтаваў сённяшнюю урачыстасць, мае дарагія парафіяне, Богу вельмі ўдзячны за тое, што вы ў мяне ёсць. Дзякуючы за тое, што на працягу гэтага часу мы разам здзяйснялі супольныя нашы мары. За цярплівасць, ахвярнасць, супольную працу. Няхай Найсвяцейшая Дзева Марыя, вігілію, якую мы перажываем, а мне вельмі б хацелася, каб гэта свята адбывалася напярэдадні ей, вялікае свято, бо ў большасці людзей парафій, якіх сустракаў, яны мелі тытул Найсвяцейшай Дзевы Марыі. Няхай выпрасіць для вас патрэбныя ласкі, а Бог вас усіх, мае дарагія, благаславіць. Хочацца падзякаваць хору, якія доўгага часу ўжо рэпеціравалі, працавалі, каб сягонняшняя урачыстасць у нас усіх атрымалася. Усім вам, мае дарагія, дзякую за прысутнасць, за вашу супольную малітву. Няхай добры Бог усім вам благаславіць. Мае дарагія госці, якія прыехалі з розных куточкаў нашай вось бацькаўшчыны, не ад'язджайце адразу. Выйшаўшы з касцёла, можна зайсці ў Дольны касцёл, палюбавацца выставай, якую падрыхтавала для нас падарыня Ірэна Гудзіеўская, а затым праз другія дзверцы Дольнага касцёла выйсці, каб пайсці ў японскі сад, у асяроддзі вадаспадаў, крышачку сілкавацца, набрацца сіл, каб дадому шчасліва вось вярнуцца. Таму вельмі вас прашу, каб яшчэ з вамі яшчэ на хвіліначку можна было сустрэцца і пагаманіць і ўспомніць тыя сустрэчы, якія жыццё нам давяло здзейсніць. Яшчэ, мае дарагія, пры выхадзе з касцёла разам з намі моліцца і прысутнічае незвычайна таленавіты чалавек, які стварыў вось гэтую кнігу. Яго завуць Станіслаў Янчарскі, і гэта касцёлы Мінска-Магілёўскай ардыецэзіі, гэта таксама касцёлы Гродзенскай дыецэзіі, Пінскай, Віцебскай дыецэзіі. Калі каго б цікавіла гэта кніга,
варта яе набыць, таму што гэта эксклюзіў, гэта невялічкі тыраж, і гэта ўсе касцёлы вось нашай зямелькі. Яны, конечно, дарагія, але ў нашай парафіі застануцца ў лавачцы, калі каго зацікавіць, можна таксама падысці. І яшчэ з поўначы Беларусі, з самага экалагічнага рэгіёна нашай радзімы прыехаў ксёндз Чеслаў са сваім брацікам і прынёс цэлы воз мёду, вельмі карыснага, пажыўчага, калі хто хацеў бы з правага боку пры выхадзе з нашага касцёла можа падысці. Ну, нарэшце і ўсё, мае дарагія. Дзякую вам вялікі. І яшчэ парафіяне некалькі слоў бы хацелі ад сабе асабіста выказаць на рукі эксцэленцыям і таксама. Праз рукі святара з нябёс да алтара, з вышыняў на алтар прыходзіць гэты дар. У адпаведны час прыходзіць ён да нас. Ваша эксцэленцыя, шаноўныя біскупы, святары, дарагія госці нашага свята і, канечне, вернікі горада Барысава. Дазвольце выказаць наша ушанаванне і падзяку з нагоды сённяшняга фэсту. Можна было б трошкі застанавіцца на гісторыі, але зараз гэта не важна. А важна тое, што ў кожны адпаведны час Бог дзейнічае праз адпаведных людзей. І так здарылася, што ў адпаведны час Бог даслаў у наш горад дастойнейшага святара ксяндза Юзефа Пятушку, які ініцыяваў стварэнне і нашай парафіі. У адпаведныя моманты гісторыі амаль што ўсе біскупы Беларусі так ці інакш прычыніліся да будовы нашага касцёла, пачынаючы ад святой памяці кардынала Казіміра Сёнтка, пра якога узгадвалі ўжо сёння. Божы провід так уладкаваў нашыя справы, што менавіта праз вашыя рукі, эксцэленцыя, быў асвечаны вуглавы камень пад будову гэтага касцёла. І, можна сказаць, здарыўся сапраўдны цуд. У такі кароткі час паўстаў гэты прыгожы Божы дом. Тым больш радасна вітаць менавіта вас сёння тут, дзякаваць і удзельнічаць разам з вамі ў кансакрацыі новай святыні. І ад усяго сэрца прасіць Господа благаславіць вас, эксцэленцыя, на далейшае плённае служэнне касцёлу, вернікам і нашай краіне, каб праз вашы дастойныя рукі у адпаведны час і ў адпаведных месцах благаслаўляліся новыя будоўлі і новыя святары. Дзякую. Калі запытацца, які самы важны год у вашым жыцці быў, многія з вернікаў нашай парафіі адкажуць адразу. Гэта юбілейны 2000-ны. Бо менавіта ў юбілейным 2000-ным частка вернікаў, якія знаходзяцца тутай, былі на сустрэчы за святым айцом Янам Паўлам II. І пасля гэтай сустрэчы мы ўсе атрымалі сапраўдны цуд. З рук нашага пробашча Юзефа Пятушка мы пачулі самыя доўгачаканыя словы. Можна пачынаць будаваць новы касцёл у новым горадзе. І гэта было такое трапяткое пачуцце, але мы не ведалі, што справа зацягнецца на гады. Але, як казаў шаноўны пробашч, што на ўсё провід Божы зробіць так, як трэба. Было шмат цяжкасцяў, якія вы ўзгадвалі ўжо сёння. Але мы не ведалі, што гэты Божы провід чакаў, каб мы дачакаліся самага дастойнага пробашча ў гэтай парафіі, нашага айца, каноніка Алексея Романчука,
якому ўсё пад сілу, які і травінку даглядзіць, і які ў час моцнага ветру малюе сцены касцёла, і які неверагодным чынам перасоўвае нават камяні. Вялікі дзякуй вам, ваша эксцэленцыя, за тое, што вы прызначылі такога дастойнага святара ў гэтую парафію. Ну, а сёння мы ўсе хочам далучыцца яшчэ і да вашага юбілейнага году. Так сталася, што пачалі вас віншаваць яшчэ на Залатой Горцы з вашым юбілеем, а сёння уже ад імя Барысаўскай парафіі і шаноўнага айца пробашча хочам таксама вам прэзентаваць такі адмысловы падарунак. Ведаем, што вы такі добры у нас заўзятар, любіце спорт. І таму батэ-чэмпіён, каб вы ўзгадвалі наш горад, што мы вас вельмі моцна любім і заўсёды чакаем у нашым цёплым і утульным доме. А мы за вас будзем узносіць малітву. Може, з такою уніформою приймуть у БТ. Дякую щиро. З таким гульцом у наступній сезоні, маю надію, у Лігу чемпіонів вийдемо. Ваша Эксцелленция, уважаемый біскуп Юрий, вы Божий обранник, який няспынна абвяшчае найвышэйшую каштоўнасць паўсюднага касцёла Хрыста. Але таксама вы падмурак і апора нашага Барысаўскага касцёла, бо менавіта вы 25 сакавіка 2014 года асвяцілі плац, на якім паўстала наша святыня. І вось аб гэтай гістарычнай падзеі сведчыць абраз звеставання на свяцейшай Панны Марыі, які месціцца ў нашым алтары з левага ад мяне боку. Таму, ваша Эксцэленцыя, прыміце шчырую падзяку за вашу прысутнасць, за духоўную апеку і біскупскую працу. Няхай на вашым жыццёвым шляху у якасці нашага пастыра Бог заўсёды клапоціцца пра вас, дапамагае вам і кіруе такім чынам, каб кожнае вашае слово назаўсёды аставалася ў сэрцах людзей, якія яго пачуюць. З пашанай і падзякай ад усіх вернікаў. Дорогие наши сестры, наши учителя, от имени всех парафиян
Похвалений Ісус Христос, шановний арципастор Тадеуш, шановний біскуп Юрій, шановні святари, шановні консекровані особи, шановні брати і сестри у Христі, від ім'я пілігримів, які прибули з столиці нашої, з города Мінська, з таким маленьким подарунком, ми хочемо звернутися з щирим віншуванням для вас і подякувати перш за все Пана Бога за ту щасливу можливість бути на цій історичній землі, в цьому чудовному краї, де взнеслася святиня, вельми пригожая, вельми багато оздоблена. Хочеться подякувати так само шановному арципастору Тадеушу, біскупу Юрію, за те, що освятили цю святиню, шановним святарам. Хочеться подякувати так само, перш за все, може, шановному ксяндзу каноніку за ту велику працю, яку він тут узначалив. Ведаеце, я, коли вось некалькі дзён тому назад приехал сюды, то мяне просто привело у шок. Вот это у шок в станоўчым сэнсе это слова. У шок тое, что вы тут усе разом с вашим пробышчам стварылі. Цудоўная святыня. Гэтымі скульптурамі вы далі другое жыццё святыні. Бо я ведаю, што гэтыя скульптуры прывезены з-за мяжы, дзякуючы дапамозе замежных святароў, замежнага люду Божага. Камяні і гэты сад цудоўны, айцец сказаў, што ён японскі, і ён не зусім японскі, ён, мне здаецца, чысцейшы беларускі. Заразіў мяне на павал, ведаеце, цудоўнае спалучэнне вось гэтых камянёў, якія з ледніком трапілі са Скандынавіі сюды да нас, і апрацаваныя камяні, млыны, колы ад млыноў. Кола – гэта знак бясконцасці, гэта знак млыноў, якія нашы продкі на жорнах малолі муку, каб быць з хлебам. І сколькі сімвалізма у гэтых рэках нейкіх, якія цякуць, вадапады. Я надлічыў тут амаль 25 камянёў рознага гатунку, рознага кшталту. Іх трэба было прывезці, іх было трэба мастацкі разлажыць і аздобіць яшчэ кветкамі. І, ойче, вам нізкі паклон, бо тут і этнас, тут і высокая духоўнасць, тут і мастацтва, і таму дзякуй вам і дзякуй вашым парафіянам, якія гэта ўсё зрабілі. Я яшчэ забыўся падзякаваць, я доўга вельмі гавару, прабачце, але ж я... Я просто хотел нагадать для тых вернікаў, што перед нами стаіць сапраўдны акадэмік, які працуе на шматлікіх універсітэтаў. І хто ведае, можа, многіх з вас ён і выкладаў, можа, і двойку ставіў. Але паглядзіце, якія цудоўныя ў нас хрысціяне, якія цудоўныя ў нас католікі. Дзякуй, пане. Дзякуй. Так я працягну, можна? Я хацеў бы падзякаваць яшчэ тым людзям, якія стаялі ў вытокаў, якія улады, якія выдзелілі гэтыя участкі зямлі, хто ствараў у гэтым шумным сасновым гаі у Навастройцы гэтую святыню. І вас, вернікі, якія вы цудоўныя людзі. Я бачу, як вы, сагнуўшыся, тут усе садзілі гэтыя кветкі і палолі. Нізкі вам паклон. Няхай Пан Бог вам за усім, за ўсё адудзячыць. Низкий поклон и вам, Александр.
Слову Божому. Жадаємо моцного здоров'я, довгих років життя, поширного Духа Святого, як діти Матері Божої. Дякую вам. Наприкінці цієї святої мші ще раз треба подякувати Богу, який керує історією, який, як показує наша історія, сучасна історія, історія відродження Костьола в Білорусі, вміє писати просто на закручистих лініях історії, які ставить опошню кропку над «і». Бог дзейнічає праз людей. Ми вже дякували усім, хто сприяв гэтай справе адбудовы гэтага касцёла, але яшчэ раз дзякуючы ім усім і дзякуючы асабліва ксяндзу пробашчу, хацеў бы падзякаваць, што ўжо дзякавалі, але яшчэ раз хачу падзякаваць маме ксяндза пробашча, ксяндза каноніка Алексея Романчука. Напэўна, калі пашоў у семінарыю, можа, па-рознаму гаварыла. Унукаў не будзе. Мама, гэта твае ўнукі, бо гэта яго духоўныя дзеці. Видиш, колькі ты маеш гэтых унукаў. Дзякуючы ўсім, хачу асабліва падзякаваць і патрыарху каталіцкага касцёла і ў Беларусі, і асабліва тут у Бабруйску, які стаяў у вытокаў адраджэння касцёла на гэтай зямлі. І, напэўна, які сёння радуецца, Юзеф Пятушка, які тут распачынаў адраджэння касцёла, які, як мы пачулі, ўжо не адзін раз сказаў, што тут будзе касцёл, які ў гэтым годзе, у годзе святого Юсафа, разам з намі з усімі радуецца, што гэты касцёл паўстаў. Дзякую. Дякую нашим медіа, і Католік Бай порталу, і Радіо Марія. Ведаеце, вялікая бяда гэты коронавірус, гэта пандемія коронавіруса, але яна таксама дала такі новы імпульс больш выкарыстоўваць каталіцкія медіа для трансляцыі набажэнстваў, для таго, каб чалавек, можа, хворы, які не можа прыйсці да касцёла, які знаходзіцца ў складанай сітуацыі, мог такім чынам яднацца з Богам. Таму шчырая дзякуй для Католік Бай портала і для Радіо Марія за прамую трансляцыю сённяшняга набажэнства. Няхай добры Бог вам благословіць. Ще раз дякую всім святарам, дякую літургічній службі на чолі з ксяндзом-каноніком Яном Кремісом, дякую хору і дякую всім вам. Ми для вас, ми з вас, святар з людей взяти і для людей поставлений. Ми будуємо костьоли, відновляємо старі костьоли, і не тільки для того, щоб вони були упригожуванням наших городов, наших вёсок, тих місць, де ми живемо, але передусім для того, каб там будаваць касцёл з жывых камянёў. Гэтымі жывымі камянямі з'яўляецеся вы, гэтымі жывымі камянямі з'яўляюцца нашыя сэрцы, нашыя душы, каб будаваць касцёл як містычнае цела нашага Пана і Збаўцы Езуса Христа. Касцёл як народ Божий. А гэты народ Божий мы бачым сёння, мы бачым асабліва падчас Еўхарыстыі, і калі мы розныя, асабліва цяпер у гэтай складанай сітуацыі нашай краіны, калі краіна падзялілася, тут у касцёле мы збіраемся ўсе людзі розных поглядаў, розных пазіцый у грамадстве, але мы адны. Мы перапрашаем адзін аднаго перад святой імшой, мы
вітаем адзін аднаго, перадаем знак супакою адзін аднаму. І мы прыступаем до таго самага стола эўхарыстычнага. І калі мы хочам сапраўды быць адзінымі, а гэтага трэба для нашай краіны, мы павінны прыходзіць у касцёл, мы павінны прыходзіць у царкву, мы павінны карміцца гэтым хлебам эўхарыстычным, які нас усіх яднае, мы павінны ўслухоўвацца ў Божае Слова, мы павінны ісці за Езусам, які з'яўляецца адзіным нашим проводником. Есть такий пригожий оповед, уже на конец, ще один анекдотик. Вот. Малый аэропорт, день, нема рукавов, праз якія пассажиры уходят до самолета, они идут себе пешком, и малые самолеты подходят, и бура, дождь, ветер великий, все спешаются в самолет, сядают в самолет, стюардесса закрывает двери, все готово до отлету, але бачат, некий человек бежит до самолета, и стукает в эти двери. Самолет невеликий. И она показывает, все уже. Посадка завершена. Все. А он далей стукает. Ну, стукает далей. И начинает двери. И якое ж є було здивлення, коли не у гэтым чоловіку убачила пилота самолета. Хотели лететь без пилота. Ці заўсёды у нашым жыцці ёсць духовный пилот? Напэўна, не. Але мы яго знайдзем тут. Тут, у касцёле. Для гэтага, дарагія браты і сёстры, маё вам пажаданне. Ідзіце сюды, спатыкайце Езуса Христа, гэтага духовнага пілота нашага жыцця, нашай краіны. Ён лепей, ніж самы дасканалы GPS будзе весці нас па шляхах нашага жыцця, каб мы не заблудзіліся, і будзе весці да будавання шчасця на гэтай зямлі, будавання краіны, аб якой будуць казаць, як добра, калі браты жывуць разам. Дзякуй усім. Примите благословение, якое разом с біскупом Юрієм вам делим. Пан з вами. Нехай ім'я Пана буде благословлено. Допомога наша в імені Пана. Нехай вас благословить Бог Всемогутний, Отець і Син і Дух Святий. Ідіть в супокої Христа. Дзякуй таксама за ўсе добрыя словы, życzenні і гэты падарунак. Ну, 75, што зробіш, ад гэтага нікуды не ўцячэш, але, як казаў, можа прымуць, пусціць на стадыён БТ паглядзець. Дзякую.